Мы знаходзіся ў вёсцы болцінікі воронаўскага района Гродзенскай вобласці. Вёска гэта вядомая тым, што тут знаходзіцца маёнта графа путкаера. Сучасны выгляд будынак атрымаў у 1823 годзе, які быў пабудаваны з чырвонай цэглы у стыля англійскай неаготыкі. Гэтая сядзіба належала графу з 1923 -го года по 1939 год. Э, Грапуткамер э, вядомы яшчэ і тым, што ён быў мужам Марылі Вашчакі, якая звязана з лёсам Адамы Мцкевіча. Вядома, што Адам Меццкевіч пазнаёміўся з Марылій Вашчакай, калі яго запрасілі ў госці яе браты. Гэта было ў Навакурудскім раёне у вёсцы Туганавічы. Пазней, калі Марыля Вашчака выйшла замуж, яна была заручана з графам путкамерам і сям'я пераехала жыць у гэты замак. За палацам, як бачна, звышаецца стары парк. Мяртуе, што ён быў закладзены у сярэдзіны 1 стагоддзя. Гэту парку любіла гуляць сама Марыля Верачака, яе муж, таксама быў закладзены сад, які яна даглядала сама. Што вядома яшчэ пра гэты замак, тое, што не так даўно, гады чатыры таму назад на фоне гэтага замка здымаўся кінафільм. Напэўна, многія гледачы ўжо знаёмы з гэтым кінафільмам, гэта кіноільм, хто незнаёмы можна паглядзець, гэта кінофільм в вангелі. Вось мы і ў гайку. Гэты гаёк мясцовыя жыхары называем Гёк Марылі. Пра каханне Адама Мцкевіча і Марылі складзена вельмі шмат легендаў к Адна Мецкевіч пранёс ус праз усё сваё жыццё любоў да Марылі Врашчакі. Гэта ён выклаў у сваіх легендах, вершах, паэмах, якія прысвяціў любіай і каханай жанчыне. Пакахаў ён на пачатку дзяўчыну, але яна была заручаная з графам подкамерам і вымушана была выйсці за яго замуж. І далей іх спатканне працягвалася гэтым чароўным маляўнічым прыгожым месцы якія вясковыя жыхары называюць гаёкмарылі. Існуе паводле мясцовых жыхароў две легенды наконт таго, адкуль вось на гэтым валуне камень з'явіўся крыж. Адна з іх гаворыць аб тым, што Адам Мцкевіч у час доўгіх чаканняў, калі чакаў спаткані са сваёй каханай жанчынай, проста сядзеў і выцарапаў на гэтым валуне крыж. Паводле другіх легендаў, якіяказюць таксама мясцовыя жыхары, Гэта крыш высекла і папрасіила высекчы сама Марыля у знак сва такой свайго такого няшчаснага кахання, кахання Адама Мцкевіча і вось, прыгожай маладой жанчыны, але няшчаслівы. Мяркуце яшчэ расказваць аб тым, што Марыля гарашчака вельмі э, спачувала тым, чынам які ты тым дзяўчатам якіх выдавалі замуж за нялюбага мужа і таму вельмі старалася ў гэтым дапамагчы не толькі багатым але і нават бедвымм сялянскім дзяўчатам на беларуси мястэчки с на перший погляд простыми наззван одно з них театр а почакайте роявить поспешливы сха о не ўсё так просто як сдается на перший погляд на протягу 100год нава мястэчка часто менялась волские сдетели стетел с дешинни что означало поселща завозе Толькі напрыканцы X -го стагоддзя мястэчкаця. Увогуллі здзяятлошчанай звязана шмат знакамітых імён зямлі беларуская, астрожскія,соллтны, сабеі, радзівілы, гаррэчыя з радзівіламі, а менавіта са станіславым радзівіламм звязана пабудова ў 1751 годзе паца в стылі ракако

куль всё пераробіш свету белага не пабачыш, А як баррабень то і самы час сустрэецца я прадая помощь А ці добра ты выража собрала Так собрал И, и засёды ты дараженькая прыбяняешься, Аось у, бяне... у тебя не Ты что там у цябе? Вось у нас над дятласкім кірмашы і не Вспомин. вспоминаинается! сучасного гора з'яўляецца касцёл узятцё неба на святейший Пани Мары. Будоўлю якога на початку 17стагоддзя -го распачаў канцлер Вого княства літоўска Лелабег. Кбач з касёлом былі пабудаваны школа і бібліятэка. Гес гаррэі падчас пожару у 1743 годзе гічны лёс бацькаўшчыны не абышоў бокам наш і наш гарадок Кожны жыхар ведае імёны іосифа юревича філіовича які паўтарыў позвіг Іваа Ссанніна геророяў савецкага саюза Яна Янаовичча Фогеля іятра гарыловича Пятрова якія загінулі пры вызваленні дзяятнага як хочацца пасля доўгай вандроўкі адпачыць не толькі целлу, але і душу Я і не заўважу ногі самі прынеслі мяне да нашай свята-праображэнской цартодзіці гелы я ну вось і скончылася наша вандроўка падчас якой нам удалося расказаць вам толькі невялікую частку історый наша мястэчка Таму міласці просім да нас у госці за новымі гістарычнымі адкрыццямі і знаходкамі. Муцябе ну, я ўсё ведаю пра свой горад. А цеды ж пра яго ты? танню вам шллем з нашай шчырай зямлі, з хлебам, солю і нізкім баклонам. А ў дзярэчынні вы калі-небудзь былі, не гулялі ў парку цэнтральным падклёамі. Мы хвалцца не будзем, а просто заўважым, што той крым, ці праслаўлены бераг турэцкі. Водар нашых лясоў будзе кожна ўражваць. Можна тут адпачыць і душою сагрэцца. Запрашаем вас у віртуальны паход по вуліцам нашего агграгака. Откуда не подъедете до Деречина, сдалек видать спаса Преображенская церква. А вот что про ее расскажет отец Дмитрий. В Великую Отечественную войну в этот храм сгоняли людей с окрестных деревень. Некоторое время они пребывали здесь под конвоем фашистов. Вот один свидетель рассказывает, как его отец был также в этом в числе этих людей. И вот он, придя в этот храм, находясь в храме он молился у креста чтобы благополучно вернуться домой хотя многие из тех которые находились кто-то в храме и в карты играл кто-то взял бутылку выпивали даже в храме но среди всех них он единственный вернулся из плена домой все остальные пропали без вести и остались там лежать такой вот случай вот вот этого креста. А таксама відаць, касцёл у шэссці найвятцейшай дзевы Марыі. Яўгеннучку Роніс раскажа цікавую гісторыю гэтага храма. Касцёл застаўся няззмны. архітэктурна- характарыстычныя рысы былі захваныя поўнацю, бо касцёл не быў разрушаны поўнасцю, толькі бумппе дах. Трэба было адбудаваць дах, а сама вежа Нават у самавер захваўся звон і дах таксама быў перайсці вуліцу літаральна насупраць касцёла знаходзіцца адно з цэнтральных месцаў нашай вёскі. Вельмі зручна ў адным прыгожым, светлым будынку размясціліся аптэка, амбулаторыя, дом культуры, дом рамёства, у музычная школа. Гэта стала магчыма пасля таго, як адбылася рэарганізацыя вёскі дзярэчын у агграгарадок доме рамёстваў вы можете паспрабавацьбе ўчастве канстве салапляцені пазнаёміцца з вырабамі мясцовых жыхароў і вучняў школы вельмі цікава праходць заняткі музычнай школе у дзярэчынне адна з найбольш абсталяваных урачэбных амбулаторый тутут можна звярнуцца і да ўрачатэрапеўта урача-стаматолога а фізіотапеўычныя процедуры. На працягу 25 гадоў добразычліва і жаданнем дапамагчы хворым сустрака со мясоў, жыхароў, аппекар, дамасстойль Алена Серафімовна. Нашым гонарам з'яўляецца народны калектыў званкі зарэчынскага дома культуры. Ні аднаго раённага і вясковага свята не абыходзіцца без іх удзелу. У дом культуры мы яшчэ вернемся вечара. Мадзейшых чакае біскатэка, для старэйшых пасядзелкі вячоркі ці канцэрт нашых мясцовых спелакоў і артыстаў. Рушым далей у цэнтр вёскі. Той, хто пабываў нас, кажуць, што дзя рэчын як маленькі версаль. Тут усе неабходныя ўстановы знаходзяцца побач: магзіны, пошта, сельскі савет. Па сённяшні дзень скорбам і болю адгукаюцца ў нашых сэрцах старонкі вялікай чыны вайны памінам б гэтым помнікі абаронюцца Майчыны. Светкамі гісторыі адзетымі ў каменні з’яўляецца помнік салдатам, загінушым пры вызваленні дзярэчына. Маіла ахвяр фашшызму, магіла, магіла камандзіра партызанскай брыгады перамога булка Павла Івановича, магіла камісара партызанска атрада Крыла Рэггора Лазавіча. А вось каля гэтага помніка прыпыніемся на хвівінку. Гэта брацькая магіла героя Савецкага саюза, нуржанага казбе Кавессеновичча. 199 воаў савецкай арміі, вызваляючы горад вакалыск 14 ліпеня, 1944 года быўмяротна паранены і памёр у хірургічным шпіталі, пахаваны брацька Мельлі у вёсцы дзярэчы. Гераічны позіг Х Нуршана быў адзначны звязздой героя пасмяротна. Вы яшчэ не стаміліся? А цяпер я хачу заппроситьіць вас у светлы і прыгожы будынак нашу школу. Тут займаецца новае пакаленне нашага аагграгарадка. Палюбіць нашу школу так проста, Тут шмат шчырых і сціплых дзяцей. Яны прагнуць вучыцца выдатна, прапануюць шмат новых ідэй. музей зляціным у Беларуси музеем у сельской мясцовости. Его уникальные и оригинальные экспанаты выявляют вялікую каштоўность не только для нашего региона, але и ввогуле для ўсёй республики. Разнастальность экспозиции привабливая увагу не только наведвников из розных гутков Беларуси, а таксама с близкого и далёго замежа отчинены наш музе был у 1968 годе пригуевецкой сяредей школы. Е его засосноввальником является белокоз олесь Миколаевич. Першапочаткова музей размешаўся у одном школьным покойчику. Але с тягом часу экспонатов становилось все болей болей и болі, одного покоя уже не хапало. тому коли была побудавана новая школа у 1981 годе, у музея заявилася магчимость поширить свои плоши. Так до 1984 года были отновлены и отчынены четыре новые зала, две залы по литературе, одна по народному мастасттку и одна по литературному мастацтву. Таксама у 1981 годе з вёске семяренки была привезена селянская хатка, якая зараз является нашим этнографичным отделом. 1990 годе музеї был наадены статус державного у этой жамоман ишла работа по набутин новых экспонатов по открыцтю новую залу так были отчинены яшчэ залы такие як историяудовича в документах ипотаздымков фото сдымках народная медицина две залы лёну и годвичи у мастацтва Не так давно у гудзеецкім музеі быў праведзены рамонт і аднолены дзве залы раздела літаратурны свят батькошыы і д две залы рас раздела народное ткацтва. І вось у зале народнага адткацтва у нас представлены усе крылады, працы, з дапомогогай якіх со звычайной раслінки Лну можна атрымать нитку, а з нитки, розныя тканіны, а тканіны, розныя вырабы. Яшчэ одно багацце, якое захоўваецца ў залі ткацтва, гэта падвольныя дываны. Так у гэты заезд знаходзіцца самы стары падвойны дыван у нашага музея, які датуецца 1898 года. Другі по старшинству 1 года. Калі до да нас трапілі такие старыя подвойныя дываны, наши мясцовые ткачыі адразу пачалі тазнавацца, хто ж народінчыне умеет ткаці. І оказалось, что на пачаток 1990 года толькі одна жанчына, Садельску, этороднский район ела ткать весь такие прыгошие подвойные дываны наши жанчыны ткачиххи поехали до да яе навучиліся их ткать так сама и уже побач со старыми подвойенным дыванами у нашей экспозиции можно бачыць новые подвойные дыванычым у нас эта техника каства настолько добра развивается и передается с поколения поколения что у 2011 годе у техники подвоеного адкаства вудзееццкого регіёна был нададзеены статус історико-культурной каштоўности, нематеріальной історико-культурной каштоўстей. А Ігнато, На самые галовные ткачихи Блокос Вере ігнатон у 2013 год был ло присвоено от зван народного майстра. замак Першы фарпост старажытнай сталіцы якага княства літоўскага, горада новавагрутка і ўнікальны помнік абарончага доольнінства 14-16 стагоддзяў, размешчана адной з самых высокіх кропах Беларусій, замкавай гары 323 метра над узроўнем мора. Менавіта тут калісьці праходзіла цырамонія каранацыі першага князя вяліка княства літоўскага міндова. У нашы дні можна ўбачыць дзяцінец замкавую гору,Ріны мураванага замка і акольнага горада, малы замак, а таксама фрагменты касцельнай і шчытавой вежаў. До наших дзён дайшлі руіны шчытавой касцельнай вежаў яны з'яўляюцца папулярным турыстычным аб'ектам на тэрыторыі замка штогод праходзяць рыцарскія фестывалі сведкамі якіх становяятся тысячлеачоў мы жыхары навагрудской зямлі вельмі ганарымся гэтым багатым на гісторыю месцам якое засталося нам у спадчыну наша спадчынная гэта нябачная сувязь паміж нашчадкамі Гэта важная іць паміж мінулым сапраўдным ом Вельмі важны, каб элементы мінулага захоўваліся і пераносіліся ў цяперашні час. Запамогай пераемнасці пакалення ўзроду ў род перадаюцца сямейныя традыцыі. Куль культурная мінулая нашай краіны, сацыяльнай каштоўнасці насельніцтва. Мы павіны захоўваць тое, што было закладзенародкамі, рухацца ў будучыню, захоўваючы і прымнажаючы традыцыі, культуру нашага народа. Когда-то это место называли скидом. Это название подходит от древнего балтского слова «скидол» или «скидос», что в переводе на русский язык означает «щит». Это напоминает о том, что жили в этом месте воины, которые щитом вставали на оборону своего края. Говорят, что раньше на месте этого города находился Велокняжеский двор, который был основан еще при Витовце Великом, а может и раньше. В XVI веке Скитель был центром волости, к которой относилось три воеводства. Несмотря на это, сам город был очень маленьким и занимал площадь всего лишь 12 прутов. Один прут – это на сегодняшний день 23 квадратных метра. Тут стояла усадьба, рядом гумно за рекой и пять огородиков и садик. А на самой речке Скидельки стояли две мельницы. Может, город бы и оставался таким небольшим, но Владислав IV Ваза решил, что с, этой, с этого бойкого места надо получать какую-то прибыль. И 27 июля 1644 года выдал привилей. Чтобы заманить людей на новое место, было решено освободить на первые четыре года жителей от всех налогов. За это время нужно было построить дом и хозяйственную пристройку тихое место, где мамы гуляют с колясками, а дети могут покататься на велосипедах. Это старинный парк, памятник природы местного значения. Заложили его в 19 веке. Находится он по окраине города и входит в усадебный комплекс помещиков Антоновича Четвертинских. 500-летию в 2008 году парк очистили от подлеска. И сразу появился старинный ландшафт, основу которого составляют вековые деревья. Ясень, клен, краб, липа и другие. Парк занимает 4 гектара вдоль реки Скидлянки. Здесь проложены тротуарные дорожки, есть скамейки и деревянные мостики. На дорвами, где в старые времена владельцы разводили рыбу. Усадебный дом арендаторов родивила помещиков Антоновича Четвертинских был построен в XIX веке, но не сохранился. В годы войны его сожгли партизаны. Уцелели две кирпичные башни которые служили воротами на въезд в усадьбу. Теперь они символ города. Их изображение используется на флаге Скиделя. От прошлых времен на въезде в парковую зону осталось здание водяной мельницы над Скидлянкой. Мельница могла бы стать туристическим объектом, но после ремонта туда вселилось отделение милиции. Еще одна достопримечательность в районе парка – действующий костел Вознесения Девы Марии. Князья Четвертинские людьми были верующими, и они на окраине парка построили родовую часовенку, которая после стала местным костелом. Там они и были похоронены. Но в советское время костел был закрыт и разграблен. Только совсем недавно, благодаря местным верующим, он был обновлен. После реставрации прошло 20 лет, и костел снова требует реновации. Рядом с парком сливаются в один поток реки Скидлянка и Спушанка. место комфортная но купация здесь не разрешает скидерский горыполком так что зона отдыха не оборудована. В настоящее время можно посетить музей белорусского поэта Михася Василька и познакомиться с его жизненным и творческим путем увидеть другие достопримечательности скиделя, а также принять участие в народном празднике Кермаш и услышать множество легенд о городе. дарила сти пропадаешных сгра, Дватае в столу простулі с кузнегорса, запахам бензина и дорогим духу. прастуы скняоў са запах імпенсійных і дарагім духоў Бераставвіцкі раён знаходзіцца на захадзе гродзенскай вобласці, на мяжы з Польшча, заснаваны 15 студзеня 1940 -го года культурно-гістарычная спадчына прадстаўлена архітэктурными помніками 19 20 стагоддзял у городскім посселку находится старажытный помник архітэктуры 17 стагоддзя касцм просвятой девы мары беростаицкий касёл просвятой девы мары помник архітэктуры ранняга барока побудаваны у першейй палове 17 стагоддзя як касёл кармелитру Тут было пахавано сэрца славутого полководца рэчы паспалітай Яна Караля Хаткевича. Па легендзе раз у год белый прывет уздымается над возером і плыве над городом. А хто яго убачыць, будзе мечць шчасце ў каханні і поспехе працы. У пачатку 1960 -го года касцёл быў зачынен. Аднак у городскім пасёлку дзейнічае два храма свята миколаеская царква была пабудавана у 1868 годзе на месцы будынка драўляной царквы якую у 1860 годзе разобраю у тым жа годзе пачалося будаўніцтва новой мурававаны значную дапамогу в будаўніцтве оказань верники і граф станислав косакковский касцёл перамянення господняга и является помніником архітэктуры неаготыкі побудаваны у 1912 годе на сродке юзафа косаковского дзейнічае с 1989 года галомный фасад атрымаў дынамичную вертыкально накіраваным композициям завершаны двух'ярусной шатровой званицы у великкай веростаицы у 2013 годе открылся музей жыве сапраўдная вавёрка. Падчас экскурсії наведвальнікі змогуць пазнаёміцца не толькі з жыццём рыжых звяркоў, але з гісторыі Воставіцкага района, усяго музеі чаты залы. Да славутасці пасёлка таксама адносіцца бронзавая скульптурная кампазіцыя дрэва жыцця, у вышыню свышча трох метров. Установлена ў цэнтры якай дырыстаіцы у 2006 годзе. 500сотгоддзя населенага пункта. У дзень перамогі у 2015 годзе у бераставіцы пачаў працаваць фонтан. Хоць у афіцыйную пра программуу святочных мерапрыемстваў у раным центрэнтры, прысвечаных с 70годзю вялікай перамогі, адкрыццё антана не было ўлюшана. Для многіх жыхароў ігасей поссёлка гэта стало сапраўднай падзеей.